Не кожны тэатр можа сабе дазволіць эксперыменты ў чыстым выглядзе, а Магілёўскі драматычны тэатр не баіцца ды ідзе на рызыку. Напрыканцы тэатральнага сезону прэм'ера, экзістэнцыйная камедыя пад назвай «Ю». Для театров это рисковая пьеса, и судьба ее зрительская неизвестна, как она сложится. То есть она не гарантирована, что будет успешная. Ну, поэтому поэкспериментировать захочется, но мы живем в таком времени рациональном, что идти на чистый эксперимент театр зачастую не может себе позволить. Аўтарка п'есы, сучасны расійскі драматург Ольга Мухіна, написала смелую камедыю, у якой сполучаются абсурд и авангард. Есть отсылки до Арбузова и до Чехова. Мы ведь воюем каждый день с тем, что нас окружает, с людьми, со своими страхами, еще с чем-то, либо что нас не устраивает, либо что нам мешает жить. Мне кажется, спектакль включает как раз в себя это объединение борьбы, войны и жизни. У слове «люблю» двойчы сустракаецца галоснае «ю». А яшчэ «ю» – гэта транскрипция английского заменника «ты». Адсюль и назва спектаклю «Ю». Во время всего спектакля все актеры находятся на сцене. У нас нет такого, что мы уходим за кулисы, проводим там какой-то промежуток времени, возвращаемся, включаемся и начинаем работать. Нет, мы находимся на сцене, и это практически для всех из нас это новый опыт. Разом з акторами увесь час на сцене и музыки. 2 скрипки и 1 виолончель у складе ансамблю «Экспромт классика». Скелет спектакля музыкальный – это музыка Курехина. Она тоже в свое время была очень авангардной, экспериментальной, поэтому здесь соединились как бы 2 вещи. И музыка, и пьеса, они такие, на грани. Па ўсім адчуваць, што новы спектакль «Ю» на сцэне Магілёўскага драматычнага тэатру – страва для гурманаў і таму патрабуе гледача з густам. Ці ўдасца эксперымент, паглядзім на прэм'еры 30 і 31 ліпеня. Ольга Васильева, Магілёў. Замест вучэбнай аўдыторыі вольнае паветра. Замест лекцыяў майстар-класы, інтэрактыўныя заняткі, гульні арт-сядзіба адкрыла моладзевы культурніцкі летнік беларусам быць годна. Праходзіць летнік непадалёк Менску ў вёсцы Падневічы. 19 студэнтаў з Баранавіча, Гомля, Віцебску, Менску за некалькі дзён мусяць пазнаёміцца з асновамі журналістыкі, стварыць відэакліп, прыдумаць канцэпцыю культурніцкага івэнту, навучыцца працы ў камандзе. Вельмі хочацца, каб людзі, якія прыехалі ў гэтым годзе на летнік, таксама былі потым з намі, былі актыўнымі беларусамі, былі актыўнымі грамадзянамі сваёй краіне, каб яны прыдумалі свае праекты культурніцкія, не толькі, каб яны іх ладзілі, каб рухалася наперад беларуская культура, беларуская мова. Моладзевы летнік праходзіць пад кіраўніцтвам маршалкаў. Алексей Сапрыкін раскрывае акторскія таленты ўдзельнікаў, але Снег распавядае, як зарганізаваць паспяховае мерапрыемства. Франак Вячорка знаёміць студэнтаў з сучаснымі медыйнымі тэхналогіямі. Правядуць трэнінг па новых медыях, сацыяльных сетках, як іх выкарыстоўваць для арганізацыі культурніцкіх мерапрыемстваў, а сёння будзем вучыць іх браць інтэрв'ю, задаваць правільныя пытанні і мантаваць гэтае відэа на мабільным тэлефоне. Арт-сядзіба – некамерцыйнае аб'яднанне, што папулярызуе беларускую культуру. Таму удзел у моладзевым летніку бясплатны. Арганізатары спадзяюцца пасля выпускнога працягнуць супрацу з былымі ўдзельнікамі, найбольш актыўныя з якіх праз год змогуць вярнуцца на летнік у якасці выкладчыкаў. Андрусь Такінданг, Белсад. Чэхаў у 3 аднаактавых п'есах заўжды актуальны, смешны і добры у Віцебскім тэатры. 2 жніўня ў Нацыянальным акадэмічным драматычным тэатры імя Коласа прэм'ера паводле п'ес жартаў вялікага драматурга пад агульнай назвай «Смешныя людзі». Пастаноўшчык Юрый Пахомаў абраў змешаны жанр для класіка. Яму хацелася гумару Чэхава дадаць крыху драматычнасці. А аўтар перакладу п'есаў лічыць усе 3 гісторыі вельмі актуальнымі для нашага часу. Класіка ў тэатру заўсёды глядзіцца добра, тым больш, што гэта такі добры такі несумны будзе тэатральны твор, які будзе складацца з некалькіх частак, аб'яднаных адной такой ідэяй няшчасных людзей у каханні, у жыцці, але разам з тым такіх сумнавата прывабных вось гэтым сваім сумом. Адносіны паміж мужчынам і жанчынай, якія спрабуюць знайсці адзін да аднога падыход, не без пакутаў, але даволі забаўна, калі глядзець на гэта збоку. Гэта ўжо 8-й спектакль Юрыя Пахомава на віцебскай сцэне, і тэатр і далей плануе супрацоўнічаць з расійскім рэжысёрам. Мы заўсёды ж экзамен здаём, усё жыццё, і артысты, і рэжысёры. Вось, дрэнна зробіш, усё, з табой ніхто не будзе працаваць. Добра, з табой будуць працягваць адносіны. Это закон для ўсіх тэатраў.
Пастаноўкай паводле Чэхава тэатр завяршае чарговы сезон. Жнівень – гэта традыцыйна адпачынак для тэатралаў, а ўжо з 6 верасня трупа тэатру імя Коласа возьмецца за Сымона Музыку. Хоць першым спектаклем восені традыцыйна стане ў Віцебску Несцерка. Вольга Кардзейчык, навіны культуры.